Час я на годинник пробую. Не так шмат часу, і надвор'я не вельмі файнае такое. І спадзяемся да верасня хаця б адбудаваць каробку. Чаму такія тэрміны? Таму што старэйшы сын ідзе ў першы клас, ну і не хацелася, каб мы стаялі, як там сям'я, якой не мае месца для заняткаў дзецям, на некім уліку, там і гэтак далей. Марышка, ты хацеў даць інтэрв'ю, гэта журналіст, хочаш, каб у цябе паглядзець?